У Могилёвскім музеі Бялынскага Бірулі запрацавала новая выстава пад назвай «Працяг сямейных традыцый». Гэта традыцыі сям'і рускіх мастакоў Паленавых, і ў Магілёўскім музеі прадстаўлены творы Марыі Ляпінай-Паленавай, дашкі вядомага мастака Васіля Паленава. Экспанаты на гэтай выставе былі зроблены ў Парыжы. Мы представляем удивительную династию Паленавых, и это очередная выставка, которая продолжает серию выставок династии Паленовых. Это Мария Васильевна Паленова-Ляпина, средняя дочь известного русского художника Василия Дмитриевича Паленова. А экспозиция – это удивительная ретроспекция всего творческого наследия, которое рождалось во Франции, в Париже, сделала виток путешествия в Россию и сегодня из России приехала к нам в Беларусь. На выставе «Працяг сямейных традыцый» больш за сотню рэчаў з фондавай калекцыі дзяржаўнага мемарыяльнага гісторыка-мастацкага і прыроднага музея-запаведніка Васіля Паленава. Акварэлі, вышыўкі, аплікацыі з тканіны і цікавыя лялькі, зробленыя Марыяй Васільеўнай Ляпінай-Паленавай. Яна нарадзілася ў Маскве, працавала швачкай вышывальніцы ў атэлье знакамітай маскоўскай краўчыхі. А калі Марыя Васільевна з'ехала ў 1924 годзе ў Парыж, то выдатны мастацкі густ і ўменні шыць далі жанчыне магчымасць зарабіць на жыццё. Яна выхоўвала дваіх дзяцей і яшчэ заставаліся сілы на творчасць. Марыя Ляпіна-Паленава асвойвала розныя віды мастацкага рамёства. І гэта можна пабачыць і зразумець на Магілёўскай выставе. Усё ручная работа. Уражваюць вышыванкі па ўласных эскізах, а таксама мяккія цацкі і розныя персанажы для хатняга лялечнага тэатра. Такое ўражанне, што ў Парыжы сярэдзіны 20-х стагоддзя ўжо ведалі цяперашняе захапленне ўсіх дзяцей свету пандамі ды янотамі. Усё разам – прыгажосць і арыгінальнасць. Вот такая вот широкая ретроспекция многим произведениям, представленным на экспозиции более 100 лет. То есть это вековая уже такая династия всех представленных экспонатов. И поэтому я думаю, что каждый для себя сможет найти даже и новогоднее настроение. Почувствовать вот тот аромат, возможно, той далекой для нас, может быть, кого-то совершенно неизвестной Франции, но с теми традициями высокой духовности и высокой культуры. Выстава творчасці Марыі Ляпінай-Паленавай працягнецца ў Магілёўскім музеі Бялынскага Бірулі да 22 студзеня наступнага года. Ілона Іванова, Віталій Аляксеенка, навіны рэгіёна.